Дзень добры, шановнае панство! Для тых, хто мінулы раз, па нейкіх там прычынах не змог паглядзець маё падарожжа, то нагадваю, што мы знаходзімся ўсё яшчэ ў колішніх Дзевяткавічах. Мінулы раз мы былі ў старых Дзевяткавічах, а сёння завіталі у новыя Дзевяткавічы, якія знаходзяцца ў Слонімскім раёне Гродзенскай вобласці, былое Вялікае княства Літоўскае, а сёння Рэспубліка Беларусь. Ну дык што, наперад! Як я ўжо казаў, паважанае панства, мінулы раз, што колісь не было ні новых Дзевяткавіч, ні старых Дзевяткавіч, а былі адны Дзевяткавічы, якія належалі старажытнаму роду Мялешкаў. Можна сказаць, што Дзевяткавічы гэта сэрца роду Мялешкаў, параскіданых па ўсім свеце. Ну і вось у 1569 годзе тут адбыўся падзел сярод Мялешкаў паміж двумя братамі – Васілём і Хведарам. Вось Васілю, як старэйшаму, дастаўся стары двор, сённяшні Старадзевяткавічы, а Хведарак малодшы атрымаў вось новы двор. І тут старэйшы брат Васіль яму збудаваў дом хорошы, лазню паставіў яму, бровар, карчму, і тут атрымаўся новы двор. І так вот з того часу існуюць тут два паселішчы. Гэта старыя Дзевяткавічы, стары двор, і новы двор, Новадзевяткавічы. На пачатку 17 стагоддзя, паважанае панства, Новадзевяткавічы былі ўласнасцю Кандрата Мялешкі. А ў Кандрата Мялешкі было два сыны. Гэта Станіслаў і Хрызастом. Станіслаў абраў сабе шлях манаха. Як самі разумееце, на Новадзевяткавічы не прэтэндаваў. І гэты двор дастаўся малодшаму Хрызастому. А ён удаўся, я вам скажу, вось адзін брат манах, а другі дык гуляка гулякаю. То на памінках, то на вяселлі, то там нарадзіліся, там памерлі. І такі лад жыцця, конечно, да добра не давёў. Ён памёр, калі ім было толькі 25 гадоў. А тут вось у новым двары у яго засталася жонка Катаржына і маленькая дзяўчынка Тэадора. Тэадора Мялешка. Дык вось гэта дзяўчынка Тэадора Мялешка і стала апошняй уладальніцай Новадзевяткавіч з роду Мялешак. Як толькі Тэадоры споўнілася 16 гадоў, яе адразу ж выдалі замуж за стольніка Ашмянска Александра Слізеня. І я вам скажу, што Александр Слізень быў старэйшы за сваю невесту аж на 31 год. Ён быў ужо дзядзька такі пры кар'еры, пры грашах, і таму, прыехаўшы сюды, у новы двор, ён адразу расплаціўся з усімі даўгамі, якія нарабіў бацька Тэадоры Хрызастом Мялешка, і стаў поўным уладальнікам Новадзевяткавіч. І вось тут ужо пачалася новая эпоха. Эпоха слізняў. Слізні, паважаныя панстве, тут жылі амаль 300 гадоў.
я вам скажу, што гэта былі вельмі набожныя людзі, Александр з Тэадорай. У іх нарадзілася 9 дзетак, 8 хлапцоў і 1 дзяўчынка. Дзяўчынку звалі Юдзіта, і яна стала манахіняй Мінскай Святадухаў манастыра. У той манастыр Александр Слізень таксама даў вельмі шмат грошай, пасаг вось за ёю. Ну і нягледзячы на то, што Александр за Тэадору быў нашмат старэйшы, ён яе перажыў. Яна памерла, калі было 37 гадоў. Ну, а Александр пагараваў і жаніўся ў другі раз. Ну, гады каханню не памеха, як кажуць. Ну і з другой жонкай таксама шмат дзетак, кажуць, нарадзілася. Але вось Новадзявяткавічы сталі ўласнасцю вось яго старэйшага сына, які нарадзіўся з Тэадорай, а гэта Сцяпана Александровича Слізня. І ў Сцяпана Александровича Слізня вось тут нарадзілася ў Новадзявяткавічах 3 сыны. Гэта Сцяпан, Тадэуш і Язэп. Ну і, канешне, Новадзявяткавічы пазней перайшлі да старэйшага Сцяпана, да Сцяпана Сцяпановича Слізня. Ну а вось Тадэуш Слізень, той пайшоў у манахі, вось як ягоная родная цётка Юдзіта. Слізень даслужыўся да каноніка Віленскай біскупскай кафедры. Ён займаў вельмі высокую пасаду вось у царкоўнай духоўнай іерархіі. Ну і слізняны былі каталікамі. І самы першы касцёл тут збудаваў яшчэ вось дзед Тадэуша, гэта Александр Слізень. Ён збудаваў тут невялічкі касцёльчык такі, як пахавальня роду Слізняў. Ну і вось ужо яго ўнук Тадэуш Слізень, значыцца каноннік вось біскупскай Віленскай кафедры. Ён вырашае драўляненькі касцёльчык разабраць і на яго месцы паставіць мураваны касцёл. І распачаў будаўніцтва Тадэуш Слізень у 1786 годзе. Але вось у 1790 годзе Тадэуш Слізень памёр. Касцёл уже быў амаль збудаваны, і ў гэтым касцёле Новадзявяткавічах Тадэуш Слізень і спачыў. Ну, а дабудоўвала касцёл ужо жонка брата Тадэуша Сцяпана, Соф'я Чацвярцінская, уладарка вось Новадзявяткавіч. Ну і касцёл асвяцілі ў гонар святых апосталаў Пятра і Паўла. Касцёл атрымаўся вельмі прыгожы. Ён быў у стылі барочна-класічным, быў багата дэкараваны, як звонку, вось так і ўсярэдзіне. Распісваў касцёл знакаміты мастак Фелікс Кашубскі. Ну, а абразы пісаў вось для гэтага касцёла таксама знакаміты мастак Павел Фрігідер. І вось я скажу, што намаляваў вельмі прыгожы абраз Пятра і Паўла, які лічыўся галоўнай святыняй касцёла і знаходзіўся ў алтары. А яшчэ намаляваў 2 вялікія партрэты, якія віселі ў касцёле. Гэта партрэты фундатараў гэтага храма Тадэуша Слізня і Соф'і Чацвярцінскай. Соф'я Чацвярцінская вельмі шмат чага добра зрабіла тут у Новых Дзявяткавічах. Тут яна, акрамя касцёла, збудавала яшчэ дом ксяндза, тут яна збудавала яшчэ школу, збудавала і шпіталь для хворых і нямоглых людзей. Ну, а сама яна памерла ў 1808 годзе. Яе труну паставілі вось у сутарэннях касцёла, які яна будавала. Ну і на надмагільнай пліце зрабілі надпіс: «Жыла не для сябе, а дзеля Бога, і без веры ў Бога не зрабіла ні аднаго кроку». Соф'я Чацвярцінская, пажанае панства, над усяго была і вялікая патрыётка сваёй айчыны. Вось у касцёле быў абраз Маці Божай укаранаваны. І вось на адваротным баку кароны быў такі надпіс: «Фундатарка касцёла, пані Дзявяткавіцкая, па волі Бога і свайго роду у гадзіну смутку па загінуўшай айчыне, каралеве нашай, Маці Божай, год 1795. А гэта быў год, калі знікла з мапы свету наша краіна Рэч Паспалітая. І калі ўжо не было ні князёў нашых вялікіх, ні каралёў, і засталася толькі адна Маці Божая, якую каранавалі і якой маліліся за адраджэнне бацькаўшчыны. Гэта, паважанае панства, той старажытны касцёл. У 1863 годзе тут быў ксяндзом Васілеўскі такі. Ну і ксёндз Васілеўскі паўстанцаў Кастуся Каліноўскага тут вось сустракаў з малітвай і з малітвай іх праважаў. І з-за гэта, пасля паразы паўстання, ксёндз Васілеўскі быў арыштаваны і высланы ў Сібір. А касцёл гэты Пятра і Паўла быў зачынены і перададзены праваслаўным. І тады ж пачалася перабудова касцёла пад праваслаўную царкву.
Для перебудовы касцёла пад царкву было выделена вельмі шмат грошай. Сюды прыехаў архітэктар, і вось касцёл пачалі, скажем так, падганяць пад рэтраспектыўна рускі стыль. Пачалі счэсваць і заштукатурваць увесь дэкор у касцёле. Адным словам, пачалі знішчаць усю пышнасць і веліч вось гэтага храма. І праваслаўная царква тут была да 1921 года. А калі гэта была тэрыторыя Польшы, то тут зноў быў касцёл. Але ў 1939 годзе, калі сюды прыйшлі бальшавікі, яны зноў храм зачынілі. Але пры немцах храм быў адкрыты. І толькі ў 1944 годзе вось партызаны закацілі сюды воз з саломаю і падпалілі касцёл. Ён сярэдзіне весь выгараў. Але людзі пасля вайны адрамантавалі свой храм і зноў тут маліліся Богу. Але нядоўга, ў 1947 годзе, бальшавікі гэты храм зачынілі і ператварылі яго пад склад. І толькі нядаўна вось будынак касцёла быў вернуты зноў каталікам. Вось гэтую званіцу для касцёла збудавала Соф'я Чацвярцінская. І тут яна збудавана ў 3 ярусы. На другім ярусе там яшчэ стаялі калісьці калоны, а на даху саму зверху там стаялі 4 рыцары, скульптуры рыцараў. Але калі касцёл перабудавалі пад праваслаўную царкву, то рыцараў тут паскідалі. Каб мне нагадвалі былой велічы, каб мне нагадвалі аб вялікім княстве літоўскім, аб рыцарстве ў нас. А пазней ужо войны шматлікія, а там за справу взяліся ваінствуючыя атэісты, і вось праз пакуты званіца дайшла да нас у такім вось стане. Касцёл збудавалі якраз насупраць палаца, а палац стаяў вось на гэтым самым месцы. Тут калісьці стаяў яшчэ палац Мялешкаў. І ў гэтым палацы жылі Мялешкаў слізні, але пад канец 18 стагоддзя палац Мялешкаў, які быў драўляны, згарэў. Адразу пасля пажару слізні жылі ў скарбніцы. І тады ж яны пачалі будаваць сабе новы палац. І давёў будаўніцтва палаца ўжо да канца, гэта ў сярэдзіне 19 стагоддзя Альфред Слізень. І палац тут слізня быў вельмі прыгожы. Вы знаеце, тут тыдня не хопіць, каб апісаць усю яго прыгажосць. Вось вельмі файна, кажу, там была збраёўня, там быў музей старажытнай зброі ў палацы. А са збраёўні вось дзверы ішлі адразу ў архіў старажытны, дзе захоўваліся вельмі каштоўныя паперы роду Мялешкаў і роду Слізняў. У палацы Слізня, паважанае панства, была вельмі хорошая бібліятэка. Кнігі збіралі тут на працягу 5 стагоддзяў Мялешкі і Слізні. І вось па рэдкай кнізе вось гэта бібліятэка Слізняў у Новых Дзявяткавічах перабівала нават бібліятэкі ў Радзівілаў, Агінскіх і Сапегаў. Уяўляеце, якія тут кнігі былі? А яшчэ ў бібліятэцы на сценах віселі партрэты роду Слізняў. У палацы была вялікая калекцыя сямейнага срэбра.
Было шмат вырабаў са шкла, саксонскага парцаля, ну, шмат было розных высокамастацкіх каштоўнасцей. Ну, таксама, дзе яно ўсё? Не, ну, конечно, дзесьці штосьці у кагосьці ляжыць, дзесьці захавалася. Ой, ну, дарэчы, вось гэта флігель, які захаваўся з тых колішніх часоў. Ён стаў побач з палацам, і вось па сённяшні дзень у гэтым флігелі жывуць людзі. Палац Слізня, паважанае панства, які стаяў якраз вось тут, на гэтым месцы, знік у 1944 годзе. Яго ўзарвалі партызаны. І галоўна ўзарвалі тады, калі ўжо ад немцаў тут і след прастыў. І сёння палац Слізня мы можам бачыць толькі на малюнку Напалеона Орды і іншых мастакоў. Быў тут калісьці, паважанае панства, шыкоўны парк. Распрацоўваць парк, кажуць, сюды Слізня запрасілі знакамітага ландшафтнага дызайнера Лепарта. І тут было вельмі шмат алей, гаворыць, у гэтым парку. І ні адна алея не паўтаралася. Усе былі розныя. А яшчэ тут расло колісь вельмі шмат рэдкіх для Беларусі дрэў. Было шмат сажалак, тут астраўкоў розных. Ну, але калі паноў прагналі, то, канешне, пачалі ўсё панскае нішчыць. Пачалі вырубваць парк. І кожны хацеў вырубаць, спілаваць сабе вельмі рэдкае дрэва, каб ім распаліваць у печы. Ну і парк, канешне, знішчылі. Але тут засталося яшчэ некалькі такіх вось старых колішніх дрэў, якія памятаюць яшчэ тыя часы Слізняў і памятаюць яшчэ тыя часы, калі людзі з павагай ставіліся да дрэў. Перед палацам на паляне стаяла шмат, кажуць, мармуровых скульптурак антычных багоў і розных міфічных стварэнняў. Ну, а яшчэ была аранжарэя тут стаяла. Ну, стаяла шмат розных гаспадарчых пабудоў. Вось захавалася, дарэчы, вось гэта стайня. Тут сёння клуб знаходзіцца. Раней тут стаялі коні. А вось дзе сёння крама, там была карэтная. І вось там у карэтнай стаялі карэты, і сярод іх была адна, якую Слізні паказвалі як музейны экспанат. На ёй у пачатку 19 стагоддзя Канстанцыя Валовіч, жонка аднаго са Слізняў, была зрабіла падарожжа па Еўропе. У Слізня, паважанае панства, было вельмі шмат зямлі. У іх была вельмі добрая, хорошая гаспадарка. Шмат было тут гаспадарчых пабудоў. Вось гэта, напрыклад, будыніна была тут пастаўлена яшчэ на пачатку 19 стагоддзя. Яе даўжыня 44 метры, шырыня 12 метраў, а таўшчыня сцен тут па метру. Уяўляеце? І яшчэ зусім нядаўна яна была цэленькая і выкарыстоўвалася калгасам. І вось гэтым сценам уже больш за 200 гадоў. І шкада, што вось такі будынак і проста так знішчаецца.
На каталіцкіх могілках вось у Новадзявяткавічах захавалася яшчэ капліца, вось пахавальня роду слізняў побач з капліцай Калупайлаў. І тут унізе пад капліцай яшчэ знаходзіцца крыпта, такая двухпавярховая, і там ставілі труны з памерлымі з роду слізняў. Але вось за савецкім часам, калі сюды прыйшлі бальшавікі, то гэта крыпта была вся разрабаваная. І тады ж вось знішчаліся гэтыя могілкі. І гэтыя могілкі, яны унікальныя і для ўсёй Беларусі, таму што ў нас рэдка дзе знойдзеш яшчэ могілкі, дзе ёсць пахаванні 18 стагоддзя. А тут мясцовыя краязнаўцы знайшлі такія пахаванні. Тут знайшлі пахаванне ротмістра пінскай брыгады Вялікага княства Літоўска, пахаванне 1797 год. А таксама знайшлі тут магілу капітана войска Вялікага княства Літоўска сярэдзіны 18 стагоддзя. А таксама на гэтых могілках пахаваны і 4 салдаты Першай сусветнай вайны нямецкія, а яшчэ 23 салдаты, якія загінулі падчас савецка-польскай вайны. І вось гэтыя могілкі былі закінутыя, тут рос проста лес, тут сметнік зрабілі, але вось дзякуючы мясцовай школе іх пачалі зараз прыводзіць хоць трошкі ў парадак. На ўскрайку Новадзявяткавіч ляжыць вось гэты валун старажытны. Ну і вось паслухайце, што пра гэты валун мне распавёў мясцовы краязнаўца, настаўнік гісторыі мясцовай школы Ракуць Васіль Уладзімірович. Калі ласка. Вось тут, менавіта на гэтым месцы, жылі старажытныя жыхары нашай мясцовасці. Імі былі ятвягі, плямёны балцкага паходжання. Яны пакланялись камяням, лічылі, што камяні валодаюць магічнай сілай. На камянях высякалі магічныя знакі. Такімі знакамі з'яўляюцца ромбы і прамавугольнікі. Прыносілі сюды свае ахвяры. Вось менавіта гэты камень з высечанымі ромбамі і прамавугольнікамі з'яўляецца сведчаннем далёкай мінуўшчыны, жыцця балцкіх плямёнаў у нашай мясцовасці. Побач са стаянкай балтаў знаходзяцца старынныя могілкі. Тут у далёкія мінулыя часы хавалі памёрлых ятвягаў і славян. Пасля адмены прыгоннага права сялянам далі палажэнне. У нашай мясцовасці жыў селянін Максім Супрун. Ён чытаў ім палажэнне аб адмене прыгоннага права і тлумачыў так, што ніякіх павіннасцей яны ўжо адбываць не павінны. Так сяляне і зразумелі, і адказались адбываць паншчыну і плаціць аброк. Узнік бунт, які працягваўся 2 гады. Для ўсмірэння бунта вызывалі 2 роты салдат з Ружан, вызывалі кавалерыстаў з Вільні, але сяляне дабіліся свайго. Яны атрымалі волю. І ў памяць пра Максіма Супруна яны сабралі грошы і пабудавалі вось гэтыя каплічкі. Такіх каплічак захавалось да нашага часу толькі 3. У вёсцы Масілавічы, у вёсцы Гуменнікі і у вёсцы Глоўсевічы на радзіме Максіма Супруна. Вось гэты музей стварылі ў мясцовай школе настаўнікі сям'я Ракуць.
И тут вельмі шмат цікавых розных экспонатаў. У нас в школьном музее есть очень интересный экспонат. Это вот такая иконка участника восстания под управлением Тадеуша Костюшка, которая выдавалась синзом местного костела. И эта иконка передавалась из поколения в поколение по наследству. И одним из потомков вот этого участника восстания была передана в наш музей. Альфред Слезень, паважанае панство, які збудаваў тут палац у Новадзявяткавічах, ён служыў у Расіі у міністэрстве замежных спраў. І там вось ад царскага ўраду ён дабіўся дазвол на атрыманне вось новадзявяткавічамі гэтымі уласнага герба. Так што у Новадзявяткавіча ёсць свой уласны герб. І няхай, паважанае панство, сёння тут вось не захаваўся палац, не захаваўся парк, але тут ёсць вялікая гісторыя. А гэта падмурак, на якім мы з вами будуем нашу незалежную краіну. Поспехаў вам, всем самого найлепшага. Да пабачэння!